Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І зараз у нас у гасцях, хай сабе і не ў студыі, а па зуме, але тым не менш прыемна вітаць амерыканіста, дарадца агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антона Пенькоўскага. Добрый дзень, Антон. Вітаю, спадар Зміцер, вітаю паважаных слухачоў і гледачоў. Ну што ж, асноўная ваша кампетэнцыя гэта, безумоўна, як я сказаў, амерыканіст, палітыка ЗША, ну і ўвогуле там Трампа мы любім з вами абмяркоўваць і яго дзеянні прааналізаваць. Але давайте мы сёння з вами пачнем з так званага ультыматума Зеленскага, які той выставіў Лукашэнку колькі дзён таму, але выйдзем ўсё адно на ЗША. І вось якім дзіўным чынам. Я тут такую цікавую прачытаў думку, сувязь, дакладней, як адно перацякае ў іншае. Маўляў, пасля таго, як быў Зеленскі нечакана змяніў сваю рыторыку і не просто там нейкія там выказаў рэзкія словы у бок Лукашенко, а выставіў яму ультыматум, і прычым выставіў канкрэтныя даты, калі Лукашенко павінен выканаць тое, што яму кажуць, а інакш будзе там, ну далей там не будзем разважаць. І сам факт, што гэты ультыматум быў выстаўлены, што пазіцыя Кіева змянілася, і што Лукашенко нібыта па выніку выканаў гэтыя умовы ультыматума, яны павінны неяк змяніць стаўленне да Лукашэнкі з боку Трампа. Маўляў, паглядзі, што ён з сябе ўяўляе, з кім ты перамаўляешся, што ты ад яго там можаш хацець, які моцны лідар. Калі гэты он моцны лідар, яму там сказалі: Саша, зрабі хуценька, і ён зрабіў. Як вы лічыце? Вся гэтая ситуация, ну, по-першае, як вы саму эту ситуацию оцениваете? Давайте, вы все ж таки у нас политолог, а не только американист. Як вы саму эту ситуацию с ультиматумом и як яна далей развивалася оцениваете? И ці бачыце сапраўды уплыў гэтай ситуации на позицию Трампа адносна Лукашэнкі? Так, сапраўды. Ну, давайте пачнем з ацэнкі самой сітуацыі. Я лічу, што гэта досыць добрая, нават бліскучая інфармацыйная аперацыя украінскіх уладаў, бо літаральна без такіх наўпроставых соткавых пацверджанняў і нават без такой зразумелай канкрэтыкі наконт гэтых рэтранслятораў, ці гэта нейкія вайсковыя рэтрансляторы, там сістэмы РЭП, ці гэта беларускія сістэмы РЭП, ці расейскія, ці гэта нейкія вось гэтыя вышкі 5G, якія ставяцца на пяціпавярховікі і так далей. То бок у нас вельмі шмат невызначанасці вось в гэтай ўсей гісторыі, але ж праз тое, што хутчэй за ўсё украінскае кіраўніцтва, украінская выведка ведала, калі Лукашенко плануе уехаць з Беларусі. Вельмі верагодна, што яны ведалі, калі якія вышкі будуць альбо мяняцца, альбо выключацца праз спёку, альбо нешта іншае. І абладаючы шэрагам такіх ускосных дадзенаў, яны маглі правесці такую аперацыю. Не сказаў бы, што гэта там такі наўпроставы ціск на Лукашенко, але выставіць яго слабым, і у гэтым ім дапамаглі вось гэтыя беларускія улады, не сам Лукашенко, але той же Хрэнін і іншыя, якія скарысталіся вось гэтым эфектам Барбары Стрэйзанд, калі адмаўляючы яшчэ больш пацвярджаеш першасную заяву. То бок у нас зараз існуе вось гэтая сітуацыя, калі Лукашенко выглядае слабым, і яго улады праз сваю рыторыку прадэманстравалі пэўную неўпэўненасць і адсутнасць нейкай вось генеральнай лініі нейкай, ведаеце, тых кіноўц, якія мусяць прытрымлівацца вось у гэтай досыць жорсткай сітуацыі, якую зафрейміл Владимир Зеленскі і украінскае кіраўніцтва цалкам. Але ж я б тут прапанаваў
трошечку іншы бок стасункаў са Злучанымі Штатамі, бо зноў-такі я хочу нагадаць нашим гледачам сваё меркаванне, што пытанне вызвалення палітзняволеных з'яўляецца прабачце за гэтае слово другасным пытаннем у перамовах паміж рэжымам Александра Лукашэнкі і ўладамі Злучаных Штатаў. То бок тое, што здымаюцца санкцыі, ідуць нейкія кулуарныя перамовы за зачыненымі дзвярыма, тое, што мы не ведаем, што гандлюецца, якія пытанні бяспекі гандлююцца ў гэты момант і што падмацоўваецца яшчэ выхадам беларускіх палітзняволеных, не азначае, што там зараз у тым ліку не гандлюецца тыя ж самыя рэтрансляторы альбо іншая дапамога расейцам у іх вайне супраць Украіны. То бок мы можам, карыстаючыся роўна той же канспіралагічнай логікай, ну, давайте вось у гэтую гульню пагуляем зноў, сказаць, што ты ж Злучаныя Штаты, той же спадар Коул дамовіўся пра адключэнне гэтых, не ведаю, рэтранслятораў альбо нейкіх сістэм рэп, а спадар Зеленскі, ведаючы гэта, вырашыў скарыстацца момантам і сказаць, што вось ён дае гэты ультыматум і ведаючы дзень, да якога там ты ці іншыя сістэмы мусілі быць выключаны, прыпыненыя, ён да гэтай даты альбо там трошку неяк інакш даў гэты ультыматум Лукашэнкі. То бок мы зараз схіляемся ў бок вельмі вялікай канспіралогіі і праз тое, што і сам Александр Лукашенко вельмі няшмат каментуе гэтую падзею. І тое, што у нас зараз вельмі няшмат інфармацыі пра перамовы Лукашэнкі з Владзімірам Пуцінам, вось стварае вельмі вялікую колькасць магчымасцяў для інтэрпрэтацыі і у тым ліку для канспіралогіі. То бок тут цэлыя фантастычныя кнігі можна напісаць выключна вось пра гэтую сітуацыю. Але ж ўсё ж такі я прапаную дачакацца, калі у нас будуць 100% пацверджаныя дадзеныя фактычныя пра гэту сітуацыю, а не інтэрпрэтацыі, каб мы дакладна маглі ацэніць, наколькі гэта была сапраўды інфармацыйная гульня з боку Кіева, альбо наколькі гэтыя пагрозы былі ўсё ж такі рэальнымі і как сапраўды адрэагаваў рэжым Александра Лукашэнкі у сябе ў кулуарах, ці гэта змагло неяк падштурхнуць кагосьці з прадстаўнікоў лукашэнкаўскіх элітаў да таго, што ў паліталогіі называюць расколам элітаў, але ж гэта выглядае хутчэй не тое, як, не ведаю, нейкі новы лідар, там шараговы прэм'ер-міністр Беларусі стае на трыбуну і пачынае крытыкаваць Лукашэнку, гэта хутчэй выглядае ў тым, што хтосьці вось пачне выказвацца так больш асцярожна, альбо так, маўляў, адпаўзаць у бок, каб захаваць тое, што ён сваё яшчэ можа захаваць. То бок нам трэба трошечку пачакаць. Я маркую, што бліжэйшым часам у нас будзе значна больш інфармацыі пра гэтую падзею. І ўсё ж таки, Антон, як вы лічыце, ведаючы Трампа, яго падыходы, яго стаўленне да і ацэнку палітыкаў, з якімі ён взаемадзейнічае, ён же там колькі разоў там моцным лідарам называў Лукашэнку, а зараз такая сітуацыя, і псо гэта, не псо, але і паводзіны Лукашэнкі, і ўсё, як яно выглядае, что ну как-то здзьмуўся моцны лідар-то. Як там Канапацкая сказала, недахоп жалеза ў яйцах выявіўся. Так вот, і сыходзячы з гэтага, якое можа быць, можа змяніцца стаўленне Трампа да вось гэтага лідара, які перастаў быць моцным? Ну, перш за ўсё, мы мусім разумець, што Дональд Фрэдавіч хутчэй за ўсё не так уважліва глядзіць за навінамі з Беларусі, бо апошнім часам у тым ліку і на Блізкім Усходзе у яго вельмі шмат спраў, і мы мусім даць пэўную такую зніжку яму на занятасць у іншых рэгіёнах. Але тое, што амерыканскія аналітыкі, тыя вядомыя 17-18 амерыканскіх выведкавых
службы уважліва назіраюць у тым ліку за рэакцыяй рэжыму Лукашэнкі на тыя ці іншыя дзеянні Кіева. Гэта сапраўды так, і гэта сапраўды будзе вельмі уважліва ўлічвацца у наступных кроках, якія будзе прымаць амерыканская адміністрацыя. Мы мусім узгадаць, што, дарэчы, менавіта амерыканцы паводзілі сябе найбольш актыўна перад варваннем Расіі ва Ўкраіну ў 22 годзе. Колькасць кантактаў з боку амерыканскай адміністрацыі, тады сыходзячай адміністрацыі першай кадэнцыі Трампа, было вельмі велізарным, і колькасць тых кантактаў, каб все ж таки адцягнуць беларускае войска, беларускія ўлады ад такого наўпростага ўдзелу у гэтай вайне, падкрэслівае зацікаўленасць і тое, наколькі амерыканцы уважліва глядзяць за гэтай падзеяй. Адначасова з гэтым мы мусім таксама разумець, што Злучаныя Штаты, ввогуле амерыканская палітычная сістэма вельмі цікава назіраць у тым ліку, наколькі тыя ці іншыя спікеры з'яўляюцца, можна сказаць, дысцыплінаванымі, наколькі іх умаўленне такая высокая дысцыпліна. Да чаго я гэта кажу? Вось Дональд Трамп літаральна адзін з прыкладаў людзей, які вось кажа як па падручніку, то бок яму яго аналітыкі, прадстаўнікі яго каманды рыхтуюць тыя ці іншыя гатовыя адказы на пытанні па палітыкі ва ўсім свеце, уключаючы і вайну Расіі ва Ўкраіне, пытанні Беларусі і так далей. І мы бачым, што Дональд Трамп на адны і тыя ж пытанні адказвае літаральна аднолькава. То бок у яго падрыхтаваны вось пэўныя гатовыя адказы наконт Александра Лукашэнкі, альбо тое, што ён адно і тое ж падкрэслівае наконт вайны Расіі ва Ўкраіне. Мы бачым, што гэтыя тэзісы не мяняюцца з часам, і наколькі ён дысцыплінавана кажа адно і тое ж, у тым ліку, наколькі гэтая вайна з'яўляецца шкодная, што ні адзін бок у гэтай вайне не перамагае. Колькасць людскіх жыццяў, колькі каштуе гэтая вайсковая авантура Пуціна, яна не адпавядае ніякай логікі. І мы мусім так наўпрост разумець без ніякіх інтэрпрэтацый тое, што кажа раз за разам амерыканскі прэзідэнт. Антон, я трошку вярнуся. У нас вот раніцай перад вами быў эфір з украінскім военным экспертам Іванам Ступаком, і калі мы закранули тэму рэтранслятораў і вот тое, што яны зараз не працуюць, 4, нібыта ў Гомельскай і Брэсцкай вобласці, ён сказаў, што па яго інфармацыі ўсё ж таки схільны давяраць з улікам там магчымага ІПСО, не ІПСО, но ўсё ж таки был супрацоўнік СБУ, мае пэўныя там контакты і магчымасць аналізаваць. Ён піша, што 3 з гэтых 4 рэтранслятораў былі выключаны ці выведены з ладу у выніку дзеянняў украінскага боку, а 4 быў выключаны там ці выведены з ладу ўжо там беларускім бокам, ці ад спёкся, ці там ўсё ж таки тыя невядомыя, якія яго паставілі, яны ж невядома як і адключылі яго, ці яшчэ там што-нибудь. Гэтая сітуацыя нешта мяняе, калі ўсё ж таки датычны сапраўды да працэсу, так сказать, спынення дзейнасці гэтых рэтранслятораў, часткі з іх украінскі бок. Гэта цалкам магчыма. То бок цалкам магчыма, у нас тут ёсць пэўныя варыянты, як гэта сапраўды адбылося, калі мы прымаем за той факт, што там сапраўды існавалі нейкія рэтрансляторы ці вайсковага кшталту, ці цывільнага, сапраўды ёсць варыянты, што іх адключалі альбо расейцы, альбо беларусы, альбо украінцы. Хто яшчэ не ведаю. Не грузіны ж, альбо не туркі іх выключалі. Сапраўды існуе такая верагоднасць. Я не лічу, што ёсць высокая верагоднасць таго, што гэта сапраўды была нейкая украінская дыверсія, бо нас няма ніякіх такіх наўпроставых сведчанняў аб тым, што сапраўды Украіна так паспяхова правяла падобную дыверсію на тэрыторыі Беларусі, і
я трошечку скептычны наконт таго, што украінцы сапраўды зараз вырашылі гэта пытанне вось такім чынам. Але ж сапраўды такая верагоднасць сапраўды існуе, і тое, што гэтае пытанне з'яўляецца вельмі важным, вельмі балючым для украінскага кіраўніцтва, гэта таксама не дадае шансаў, што яны маглі і вырашыць гэтае пытанне гэтых рэтранслятораў праз, не ведаю, праз дыверсію, праз нейкія таксама глушылкі альбо нешта іншае. Зноў такі, мы мусім паназіраць, ці не включацца гэтыя рэтрансляторы, не ведаюць, заўтра, праз тыдзень альбо калісьці яшчэ. Я, на жаль, не меў магчымасці паглядзець гэты эфір з паважаным украінскім экспертам, таму, прабачце, я тут ужо не рашуся каментаваць яго словы дакладна, бо не меў магчымасці пачуць яго аргументацыю. Давайте вернемся ізноўку до нашай першаснай тэмы про змену магчымаю адміністрацыі Трампа, яго асабіста да вось перамоваў по беларускім трэку і цікавасці да Лукашэнкі. Але так працягнем і пашырым эту тэму. Зови меня просто Джек піша: калійныя перамовы завершаныя, полный провал. Коула больш няма. Літва забараняе сваім грамадзянам ездзіць у Беларусь по бязвізу. Все. Як вы ацэньваеце ўсё ж таки? Все по гэтаму накірунку ці не ўсё? Калі Мошасу давяраць, то ўсё. Нема перспектыў, нема цікавасці. Ваше бачанне? Ну, мы ведаем з амерыканскага боку, са спадара Коула, што не ўсё. Мне падаецца, што гэта найбольш аўтарытэтная крыніца, бо гэты чалавек наўпрост і ездзіць в Беларусь і з'яўляецца адказным у амерыканскай адміністрацыі за, так это назовем, за беларускае пытанне. Вось, калі з амерыканскага боку не падступае ніякіх наўпроставых сігналаў альбо нейкіх ускосных сігналаў, што гэты трэк прыпынены, калі яны абвяргаюць, калі той же офіс Светланы Ціхановскай, які вось тады спачатку абвесціў, што гэты трэк спынены альбо праваліўся, альбо штосьці яшчэ, але праз некалькі гадзін быў вымушаны сам сябе абвяргаць, сказаўшы, што вось нас не так зразумелі, альбо мы не так зразумелі. Ну, з усімі бывае. Вось, калі мы не бачым ніякіх сведчанняў з беларускага боку, паверце, калі б гэты працэс праваліўся бы цалкам і той же Лукашенко не разлічваў бы на амерыканскі трэк цалкам, паверце, мы бы дзень і ноч чулі бы вось гэтае наўпроставае такое хамство з боку, не ведаю, гэтых говорящих галоў самого Александра Лукашэнкі. Вось толькі апошнім часам спынілася вся гэтая канспіралогія про тое, што ЦРУ кіруе светам і гэтак далей, то бок яны неяк прыпынілі вось распаўсюджваць гэты міф про тое, што Беларусь змагаецца з, не ведаю, там з масонамі, ЦРУшнікамі і гэтак далей. Паверце мне, калі б Лукашенко зразумеў, што ўсё, ён бы, каб спадабацца Сі Цзіньпіню, Эрдагану, Пуціну і ўсім астатнім, зноў-такі ніяк сябе не абмяжоўваў, зноў паліўся бы гэты поток таго ж хамства, якое мы назіралі вось падчас адміністрацыі Байдена. Таму, прабачце, тут я не згодны пагаджацца з вашым каментатарам альбо са спадаром Мошасам, то бок мы зараз тое, што ёсць пэўная затрымка, хутчэй за ўсё сведчыць, што наступныя пытанні, якія стаяць на парадку дня ў перамовах тых же Злучаных Штатаў і рэжыма Лукашэнкі, яно занадта складаныя, яны патрабуюць вялікай колькасці часу, і хутчэй за ўсё гэтая затрымка выклікана тым, што вельмі складана прайсці вось наступны крок, які быў намешаны гэтымі двумя бакамі, а не пра тое, што вось ўсё скончылася. Зноў-такі, калі мы экстрапалюем на тыя ж стасункі з Расіяй, той же дзяржсакратар Рубіо, ввогуле прадстаўнікі
дэпу Злучаных Штатаў, калі яны расчараваліся ў перамовах з Пуцінам, яны пачалі про гэта наўпрост казаць, то бок ніякага палітэсу з іх боку не было, яны казалі наўпрост. Вось таму я лічу, што нам ўсё ж таки трэба трошачку набрацца стрыманасці, вось, і не сцвярджаць, што вось калі сёння Джон Коул не прыехаў в Беларусь, то гэты трек цалкам праваліўся, альбо калі ён заўтра не прыедзе, то ён зноў-таки праваліўся. Трэба ўсё ж таки дачакацца пэўных каментароў, афіцыйных каментароў ад удзельнікаў гэтага працэса і не схіляцца ў спекуляцыі. Дарэчы, наконт пазіцыі Літвы, наколькі вось вядома, ўсё ж таки цяпер ужо фактычна былая прэм'ерка Літвы Інга Ругінене, яна пайшла ў адстаўку, і зараз ну как бы будуць выбары там ці прызначэнне новага прэм'ер-міністра, і адным з кандыдатаў у прэм'ер-міністры Літвы з'яўляецца лідар правячых сацыял-дэмакратаў Миндаўгас Сінкавічус. Падчас сустрэчы з дэпутатамі апазіцыйнай партыі Саюз айчыны літоўскія хрысціянскія дэмакраты, ён не стаў раскрываць планы ў адносінах да санкцый супраць Беларусі. Больш за тое, калі ў яго запыталіся наконт ціску з боку ЗША з нагоды санкцый, ну вот этих транзітных санкцый на калійныя угнаенні, ён заявіў, што, цытую, Літва павінна імкнуцца падтрымліваць добрыя адносіны з Вашынгтонам. Ці азначае гэта, што ну, как бы пазіцыя адносна гэтых санкцый там у выніку ціску, не ціску, угаворванняў з боку адміністрацыі Трампа, але можа змяніцца? Сапраўды гэта так, і вельмі цікава назіраць за гэтымі палітычнымі зменамі ў Літве, бо з боку адной з самых наўпрост зацікаўленых краін у вырашэнні крызісу ў Беларусі залежыць у тым ліку і пазіцыя еўразвязу. То бок мы мусім цалкам разумець, што у такой вельмі жорсткай палітыкі еўрапейскага звязу адносна Беларусі зацікаўлена наўпрост суседзі Беларусі, часткова тая ж Нямецчына, але ж яны з'яўляюцца лабістамі тых ці іншых рашэнняў, якія прымаюцца адносна Беларусі. Што тычыцца ціска з боку Вашынгтона, мне падаецца, што там гаворка ідзе не зусім пра ціска, нейкія прыкметы ціска, калі я не памыляюся у каментары спадара міністра замежных спраў Літвы каля месяца альбо ўжо 2 таму, ён казаў, што прыкмет ціска апошнім часам не было, і вось дагэтуль не было, але вось зараз нешта з'яўляецца, то бок у нас ёсць пэўныя прыкметы ціску. То бок, безумоўна, Злучаныя Штаты падштурхоўваюць Літву зняць тыя абмежаванні на экспорт беларускага калію альбо дазволіць гэты калій, які будзе, не ведаю, лічыцца ўжо амерыканскім, які будзе, калі будзе перасекаць літоўскую мяжу, транзіт праз тую ж Клайпеду. Мы мусім разумець, што гэта адзіны шлях, зручны шлях, які гэтыя калійныя угнаенні маглі трапляць на сусветны рынок, у чым зараз вельмі зацікаўлены Злучаныя Штаты. Тут мы мусім нагадаць нашим гледачам, што ў мінулым годзе калійныя угнаенні былі дададзеныя ў спіс крытычна важных ресурсаў для амерыканскай дзяржавы. Але ж на дадзены момант адзіны шлях, якім гэтыя беларускія угнаенні могуць трапляць на сусветны рынок, з'яўляецца Расія. Альбо праз тыя ж порты, якія зараз бомбіць Украіна, альбо нейкія больш доўгія граніцы. Але ж такі по вялікаму рахунку будзе выглядаць, што гэтыя угнаенні прадае ўжо не рэжым Лукашэнкі, не Беларусь, а ўжо Расія, бо яна цалкам кантралюе экспорт беларускіх угнаенняў і можа сама вырашаць, калі, як, у якіх аб'ёмах і гэтак далей. Безумоўна, калі
амерыканскі бок так больш прадметна зацікаўліўся у вырашэнні гэтага пытання, яны дакладна не хацелі трапляць у залежнасць ад расійскай лагістыкі альбо непрадказальнасці Пуціна, бо я лічу, што апошнім часам яны зноў-такі мелі магчымасць зразумець, што Владимир Путін не з'яўляецца рацыянальным актарам ні ў якім разуменні вось гэтага словазлучэння. Безумоўна, ім было б вельмі зручна ў гэтым пытанні лагістычна залежаць ад Літвы, і у тым ліку Літва б магла штосьці атрымаць вось ад вырашэння гэтага пытання. Безумоўна, перш за ўсё яны б зацікаўлены былі б у уласнай бяспецы, то бок тыя ж сістэмы супрацьпаветранай абароны, амерыканскія войскі на літоўскай тэрыторыі, альбо, падаецца, апошнім часам гучалі словы, што Літва зацікаўлена у размяшчэнні амерыканскай нават ядравай зброі на сваёй тэрыторыі. Вось. І будзе вельмі цікава наступным часам паглядзець, наколькі прагматычную палітыку будзе праводзіць літоўскі ўрад на вось дзе будуць тыя чырвоныя рысы, дзе будуць тыя межы уласнай прагматыкі, прагматычнасці, і наколькі яны будуць гатовы гандлявацца за уласную бяспеку і амерыканскі парасон, бяспекавы парасон, беручы вось у гэтае ўраўненне і беларускія калійныя ўгадненні. Намеснік міністра замежных спраў Беларусі Ігор Секрэта у інтэрв'ю расійскаму прапагандысцкаму тэлеканалу заявіў наступнае. Ну, фактычна, альбо ён паўтарыў вашыя словы, альбо вы паўтараеце яго словы, але тэма блізкая. Цытую: «Контакты американского лидера Дональда Трампа и нашего президента Александра Лукашенко и правительства показывают, что существует огромный потенциал для улучшения отношений. Я уверяю вас, что освобождение заключенных это предлог и инструмент для более широкого обсуждения вопросов двухсторонней повестки. Мы очень надеемся, что в ближайшее время эти переговоры перейдут на новый уровень». Ну, вот такая цитата Секрэты. Ну, безумоўно, тут и я тут, может быть, там паспрабаваў трошку вас подколоть, там кто кого там паўтарае, але тему того, что перамовы і вызваленне ўвогуле палітвязняў, гэта, ну, как бы вынік перамоваў пра іншыя тэмы, мы казалі уже не один раз і не толькі з вами. Гэта рэчаіснасць, як бы это нам не было там прыкрачуць. Тым не менш, новы ўзровень, як вы разумееце, што гэта можа быць? Слухайце, гэта вельмі шмат разоў падкрэслівалася абодвумі бакамі, і мы тым ліку не мусім скідываць з рахунку пытання вызвалення палітвязняў з турмаў, то бок сапраўды гэта вось вялікае пытанне, і мы мусім быць вельмі ўдзячныя амерыканскаму боку, што яны сапраўды узялі гэты інструмент гандлю і літаральна спасаюць, вартоўваюць чалавечае жыцці. Мы зноў-такі можам паглядзець, як вось так занадта аптымістычна пачыналі і амерыканцы і перамовы з рэжымам Пуціна і з рэжымам Лукашэнкі, але ж вось мы бачым, наколькі гэтыя перамовы з расійскім кіраўніцтвам літаральна праваліліся, вось, а па беларускаму накірунку яны яшчэ ідуць. Вельмі шмат разоў падкрэслівалася пытанне адкрыцця амерыканскай амбасады і ўвогуле такого пашырэння дыпламатычнай прысутнасці з абодвух бакоў, бо зараз у тым ліку і ў лагістычным сэнсе, і ўвогуле у сэнсе дасягу першасных крыніц амерыканскі бок вельмі абмежаваны. То бок з пачатку 22-го года амерыканская амбасада на тэрыторыі Беларусі не працуе, на яе яшчэ з 21-го года аказваўся велізарны ціск з боку беларускіх уладаў, і літаральна каго мусіць рэжым Лукашэнкі абвінавачваць у закрыцці амерыканскай амбасады? Ну, самі сябе.
Вось я не чытаў гэтую заяву сакрэта, але ж ну ён тут кіруецца здаровым сэнсам і кажа відавочна, што сапраўды ёсць вельмі шмат пытанняў, у вырашэнні якіх і Злучаныя Штаты і Беларусь увогуле і рэжыма Лукашэнкі неяк асобна былі б вельмі зацікаўлены. То бок калі мы зноў такі трошачку пафантазіруем, мы можам уявіць, што калі б не было Лукашэнкі, ці хацела б Беларусь экспартаваць калійныя ўгнаенні ў Злучаныя Штаты. Ну канешне б хацелася. Ці варта было б распрацоўваць, не ведаю, тыя ж той же IT-накірунак з дапамогай Злучаных Штатаў, ну безумоўна. І цэлы шэраг вось тых же самых пытанняў бяспекі, як наконт Украіны, то бок вось калі мы кажам про тыя ж самыя рэтрансляторы, мы не ведаем. З тым же ўзроўнем канспіралагічнасці мы можем казаць, што гэта зрабілі украінцы і амерыканцы. То бок прабачце, тут мы дакладна не можем ведаць, і такія ускосныя прыкметы таго, што амерыканцаў больш за ўсё цікавіць бяспека, гэта яны наўпрост сказалі яшчэ з самага пачатку, яшчэ восенню мінулага года. Падаецца, гэта быў спадар Келах на адной з канферэнцый у Варшаве, калі гэта наўпрост сказаў, што нас перш за ўсё цікавіць бяспека ва ўсходнееўрапейскім рэгіёне. Ну безумоўна, гэта бяспека саюзнікаў Злучаных Штатаў у Еўропе. Перш за ўсё гэта Польша і тая ж Літва. Мы ведаем, наколькі добра бягучы ўрад Злучаных Штатаў ставіцца да Польшы, да бягучага польскага ўрада. Вось гучалі нават такія кампліменты ў бок спадара Наўродскага апошнім часам, як пра моцнага лідара. І безумоўна, Злучаныя Штаты зараз не зацікаўленыя ў тым, каб увязвацца ў нейкі ўзброены канфлікт, калі яны яшчэ невядома калі скончаць з тым же Іранам. То бок нават такі наўпроставы магчымасць кантактаў і ацэнкі сітуацыі не праз канспіралогію, не праз другасныя крыніцы, не праз пераказку нейкіх казак. Вось у меня ёсць там знаёмая, у якой ёсць знаёмая, якая працуе на МТЗ. Вось гэта трапляю нейкі аналітычны матэрыял, з якога мусяць амерыканцы рабіць нейкія высновы. Ну сапраўды, конечно, не, яны хацелі б такого прамога дасягу да той інфармацыі, праз якую яны мусяць рабіць высновы і ацэньваць магчымасць тых ці іншых падзей у рэгіёне. Канешне, рэжым Лукашэнкі быў бы вельмі зацікаўлены там цалкам зняцця санкцый, калі мы не кажам на персанальныя санкцыі, бо ім, як і раней, плеваць на тое, ці будуць ты ці іншыя міліцыянты ці суддзі пад санкцыямі. Ім гэта нават выгадна, што у тых ці іншых прадстаўнікоў рэжыма ніколі не будзе рахункаў за мяжой. Ну, яны будуць цалкам, у адрозненне ад тых же расійскіх элітаў, будуць цалкам падкантрольныя, будуць больш паслухмяныя. Вось. Але тое, што тычыцца эканамічнага супрацоўніцтва, нейкіх такого вельмі прагматычнага інтарэсу, безумоўна, Злучаныя Штаты ў гэтым былі б зацікаўлены, іначе б яны наўпрост не займаліся б беларускім пытаннем вось і з 2020 года і пачынаючы ад пачатку мінулага года другой кадэнцыі Дональда Трампа. Ну і яшчэ одна тэма, таксама как бы праз Украіну і Беларусь, але як мы это любім. Сустрэча Лукашэнкі с нібыта нейкімі таемнымі на момант, ну цяпер уже нібыта уже з'явілася інфармацыя, з кім ён такі сустракаўся, што это былі за прадстаўнікі Зеленскага. Але калі далей пашло развівацца гэтая інфармацыя, пашырацца, што ж там такое было, з'явілася такая канспіралогія, што вось гэтыя прадстаўнікі Зеленскага разам з Лукашэнкам і рэжымам рыхтуюць нейкі дагаварнячок, вынікам якога стане ўсё ж такі правядзенне перамоваў па дасягненні міра ва ўкраіне у фармаце Мінск-3.
ўсё ж таки Мінск будзе абраны такой пляцоўкай для перамоў. Наўздагон, як адмыслова тут вось выступіў Путін з кароткім каментаром, што ж там было падчас перамоваў з Лукашэнкам на Валдаі, і таксама заявіў, што ён не супраць быў бы для правядзення мірных перамоваў, калі да гэтага ўсё ж таки дойдзе, хаця мы там не імкнемся да нейкіх замірэнняў, але калі дойдзе, то правесці іх у Беларусі. Здавалася б, прычым тут Трамп, але калі чытаць далей там гэтыя канспіралагічныя версіі, то гэта будзе ў фармаце Украіна, Расія, ну вот паколькі ў Беларусі, то і беларускі бок, Еўросаюз пры удзеле ЗША. Трамп гатовы прыехаць у Мінск на такія мірныя перамовы? З пункту гледжання Вашынгтона увогуле Мінск-3 магчымы, разглядаецца нейкім чынам? Вельмі добрае пытанне, вельмі комплексны. Так, ну давайте пачнем з таго, што гэта не навіна, мне падаецца, з 22-го года Путин падкрэслівае, што ён бы хацеў правядзення нейкіх перамоваў на беларускай тэрыторыі. Мы мусім узгадаць, што ад самага пачатку самыя першыя перамовы на самом пачатку вайны былі на беларускай тэрыторыі, тая ж Белавежа і гэтак далей. Вось потым зразумела, што Украіна шукала нейкіх альтэрнатыў, і зараз перамовы апошнім часам не ідуць, бо абодва бакі зараз не зацікаўлены ў тым, каб сядаць за стол перамоваў, асабліва калі Украіна зараз адчула моц, і мы бачым вось пэўныя зрухі на фронте і ў расійскім тылу. Трэцяе, што мы мусім узгадаць, это тое, што кантакты такія кулуарныя альбо тэхнічнага кшталту на беларускім накірунку для Украіны ніколі не спыняліся. То бок мы мусім узгадаць, што абмен палоннымі, абмен целамі загінулых і гэтак далей, гэта ўсё заўсёды ішло праз тэрыторыю Беларусі, бо уявіць, каб гэта ішло праз тэрыторыю Расіі немагчыма, асабліва для Украіны. Але ж Беларусь нават у такіх, можна сказаць, дробязях, але калі ўсё ж таки гаворка ідзе пра чалавечае жыццё, не трэба так казаць, вось на такіх тэхнічных пытаннях Беларусь заўсёды заставалася ў гэтым канфлікце такім пасярэднікам. Канешне, Александр Лукашенко вось гэта мае амбіцыі зноў правесці Мінск-3, 4, 5 і гэтак далей, і ён гэта ўжо шмат разоў падкрэсліваў, але ніхто яго не хоча слухаць. Ці згодныя Злучаныя Штаты, каб гэтыя перамовы, гэтыя мірныя перамовы ў фармаце трохбаковым, чатырохбаковым з удзелам Злучаных Штатаў, альбо каб Злучаныя Штаты выступалі тут гарантам, я лічу, што яны на гэта нават пагадзіліся, бо тое, да чаго падштурхоўваў з самага пачатку і сам Дональд Трамп асабіста і яго ўрад, это сесці за стол перамову і дамаўляцца, і пра гэта і Пуціна ён заклікаў і ў Анкоріджы і гэтак далей. То бок Злучаныя Штаты хацелі б заключэння сделкі, нават калі гэтая сделка гучала непрымальнай для Украіны і было б цяжка яго ўвогуле уявіць. То бок калі б гэта адбылося ў Беларусі, я лічу, што Злучаныя Штаты былі б да гэтага не супраць. Калі мы ўсё ж таки кажам пра візіт самого Дональда Трампа ў Беларусь, тут я, прабач, вельмі скептычны, бо гэта выглядае як такі лагістычны кашмар, кашмар з пункту гледжання бяспекі амерыканскага прэзідэнта. Вельмі складана ўявіць умовы, пры якіх сакрэтная служба амерыканскай адміністрацыі готова была б забяспечваць умовы патрэбныя для візіту Дональда Трампа ў Беларусь. Калі мы кажам пра, не ведаю, дзяржсакратара, так, сапраўды, падобны візіт мы ўсё ж таки можам уявіць, бо літаральна у 2020 годзе такі візіт адбываўся зноў-такі падчас першай кадэнцыі Дональда Трампа, то бок гэта лагістычна ўсё ж таки рэальна. Але ж уявіць, каб Дональд Трамп сядаў недзе пад Вільняй, потым 8 гадзін ехаў бы ў Беларусь, невядома дзе размяшчаўся, усе яго паплечнікі, увесь
яго став у гостинице Пекін. У гостиницы Пекін, так, сапраўды мы ведаем, як так асцярожна ставяцца амерыканцы да сваёй бяспекі, што яны не бяруць свае мабільныя тэлефоны альбо іншыя прылады на тэрыторыю Беларусі і нават сваім родным не пішуць, каб вось усе гэты людзі пакінулі все свае устройства таксама недзе ў Варшаве альбо у Літве. То бок, прабачце, гэта зноў-такі выглядае як некі фантастычная аповесць, таму прабачце, гэта на дадзены момант выглядае хутчэй як немагчымая. Але ж калі мы вяртаемся да саміх перамоваў, я лічу, што гэта адзін з сцэнароў, праз якія Злучаныя Штаты і пачыналі такі больш актыўны разгляд беларускага пытання, бо Беларусь выглядае ў пэўным сэнсе натуральнай з геаграфічнага пункту гледжання пляцоўкай. Нават калі ўзгадаць саўдзел у ўварванні ў 22-м годзе, гэта выглядае значна больш магчымым, чым я не ведаю, там тая ж сустрэча не ведаю у самих Злучаных Штатах, візіт зноў-такі спадара Зеленскага альбо Владимира Путина ў Злучаныя Штаты і перамовы там, вось гэта зноў-такі выглядае як немагчымае. Ну і тут трэба дачакацца і рэакцыі і пункту гледжання еўрапейскага звяза, бо мне падаецца, што найбольш такая актыўная бойка за прыняццё пэўнай стратэгіі по гэтаму пытанню зараз ідзе менавіта ў еўрапейскім звязе, дзе літаральна ідзе пошук лідара, які гатоў бы ўзяць на сябе краіны, лідара, які гатоў была б взяць на сябе вось нават, можна сказаць, спонсора вырашэння беларускага пытання і нейкіх перамоваў трохбаковых альбо чатырохбаковых. Ну нават з пункту гледжання Лукашенко можа, конечно, даваць любыя гаранты, але з улікам таго, як мы ведаем, што спецслужбы расійскія дзейнічаюць на тэрыторыі Беларусі як у сябе дома, то усе гэтыя гаранты, якія можа даць Лукашенко, ну для Зеленскага і арганізацыі яго візіта ў Мінск таксама, можа быць, выглядаюць неяк так, на што без асаблівага даверу. Таму тут таксама мне падаецца, нават калі не браць палітычны момант і палітычны аспект такой паездкі, такога ўдзелу на тэрыторыі Беларусі. Сапраўды гэта так. Ну і мы у тым ліку бачылі на пачатку 22-го года, што сам Владимир Зеленскі не далучаўся да гэтай перамоўнай групы, і уявіць, што ён паедзе без... Складана уявіць тыя гаранты і ўзровень даверу да гэтых гарантыў, каб Владимир Зеленскі сапраўды паехаў у Мінск альбо Белавежу. Я вельмі скептычны на гэты конт. Ну і ладно, тут еўрапейскі аспект не будзем браць, хаця таксама такая цікавы момант у гэтым інтэрв'ю Секрэты, які казаў пра тое, што на еўрапейскім накірунку не толькі праходзіць, але вот прайшлі некалькі раундаў перамоваў. Ён кажа, што должен признать, что мы недавно провели несколько раундов переговоров с нашими западными европейскими коллегами. Мы делаем это регулярно, в настоящий момент в режиме Chatham House. Вопросы, которые они мне задают, касаются не только санкций и возможностей для торговли и практики, но в основном в вопросе безопасности. Ну, то бок, в принципе, не секрет, что пэўныя контакты ёсць, пэўныя перамовы ідуць, да чаго яны па выніку могуць прывесці. Ну, тут для мяне пытанне адкрытае, можа, у вас ёсць іншае бачанне? Ну, слухайте, ну сапраўды беларускай дэлегацыі, у тым ліку і ОБСЕ актыўна працуюць, гэта не секрет, яны працавалі апошнія гады. Так, яны з'яўляюцца не рукапаціскальнымі на пэўных пляцоўках, так з імі дамаўляюцца размаўляць толькі па правілах Chatham House, то бок людзі не хочуць выносіць гэта у публічную прастору і абвяшчаць аб падобных сустрэчах, бо падобныя сустрэчы у тым ліку з'яўляюцца палітычным сігналам. Але мы ведаем, што рэжым Лукашэнкі досыць актыўна працуе і спрабуе распрацаваць тыя механізмы, праз якія яны могуць кантрактаваць альбо ствараць тыя мовы, праз якія
еўрапейскім краінам будзе бяспечна кантактаваць з таким таксічным актарам. Тут мы можам узгадаць зноў такі АБСЕ альбо той же Ватикан. Мы ведаем, наколькі актыўна рэжым Лукашэнкі працаваў на накірунку Ватикана, бо гэта у тым ліку адна з пляцовак пасярэднікаў, праз якую можна кантактаваць з вялікай колькасцю еўрапейскіх дыпламатаў. Зноў-такі у нас вельмі нешмат аб гэтым інфармацыі. Я праз вас даведаўся, аб чым там секрэта гаворыць, але ж зноў-такі гэта не навіна. Навіной будзе хутчэй за ўсё, калі там будуць пэўныя зрухі альбо змены тых ці іншых паводзінаў еўрапейскіх палітыкаў адносна беларускага рэжыму. То бок званок Макрона Лукашэнку, гэта сапраўды сігнал, гэта нейкая змена, гэта тое, чаго не было гадамі. І тут мы можам казаць пра пэўныя змены, о том, што пра бяспеку адносна Беларусі размаўляюць з Лукашэнкам, і французскія ўлады лічаць магчымым прымаць тыя ці іншыя крокі на гэтым накірунку. Штурхацца далей у бок канспіралогіі і абмяркоўваць, што там яны падчас Chatham House івентаў абмяркоўваюць, я думаю, што не варта, бо хутчэй за ўсё рэжым Лукашэнкі паўтарае адны і тыя ж тэзісы ад самага пачатку вайны і чакае нейкіх зменаў ад еўрапейскага кіраўніцтва альбо ад прадстаўнікоў тых ці іншых палітычных рухаў у Еўропе, якіх вельмі шмат, у тым ліку такіх вельмі правых, якія паводзяць сябе часам вельмі дзіўна і пагаджаюцца на такія неканвенцыянальныя палітычныя крокі з пункту гледжання еўрапейскай палітыкі. Антон, ну і на завяршэнне такое, можа быть, агульнае і троху такое філасофскае пытанне, скажем так. Шмат хто кажа, што Лукашенко любымі сродкамі імкнецца, калі ёсць гэты спроба Пуціна, Крамля уцягнуць Лукашенко, Беларусь, беларускую армію у актыўную фазу войны супраць Украины, то есть уцягненне ў вайну. Лукашенко супраціўляецца, і калі некаторыя кажуць, што ёсць все ж таки жаданне у таго ж Трампа у адміністрацыі яго вашынгтонскай адцягнуць Лукашенко ад Москвы, ад России. Тут вот такое спроба уцягнуць у вайну, а сама уцягненне ў вайну нібыта успрымаецца Лукашэнкам як пагроза яго рэжыму, яго палітычнай будучыні. І уявім сабе, што ён вырашае, што да ну яго нафіг этого Пуціна з яго вайной, ён мяне цягне туды, мне ніякім чынам не застаецца адпетляць, як не паспрабаваць адпаўсці от этой России. И вот он начинает отползать. Путин кажа, куда стоять? Вот Росгвардия, ну-ка пайшла вернуть его назад. Як там Рузвельт казал про одного з диктаторов, ён сукин сын, але наш сукин сын. Моцны лідер, але сукин сын наш моцны лідер. Можа сказаць так Трамп і пайсці абараняць Лукашэнку ад Росгвардыі там ці спробаў Пуціна яго вярнуць адпаўзаючага Лукашэнку назад? Ой, спадар Дмітр, вы зараз набудавалі такую вельмі шматпавярховую канспіралогію. Паспрабую падзяліцца сваім меркаваннем на шэраг з гэтых ідэяў. Ну, па-першае, сапраўды Беларусь праз дзеянне Лукашэнкі зараз трапіла вельмі ускладаную сітуацыю, у якой вельмі так складана ўявіць нейкае простае выйсце. То бок, калі б яно было б ужо знойдзена. Так, сапраўды, калі штосьці здарыцца з Пуцінам, альбо Украіна будзе перамагаць, альбо будзе ў Расіі нейкі, не ведаю, пераварот, раскол элітаў, Пуцін будзе нервавацца, будзе нейкія спробы захопу ўлады ў Расіі,
я лічу, што інстынкты, палітычныя інстынкты Александра Лукашэнкі, праз іх ён будзе першы, хто будзе араць про тое, што я Володю папярэджваў, я ему казаў, што гэта рабіць не трэба, далой Пуціна і гэтак далей. Бо Александр Лукашенко досыць цікавая палітычная жывёла, і яго інстынкты яны літаральна заслугоўваюць таго, каб быць у падручніках, бо ён у вельмі цікавых сітуацыях за апошнія 30 з лішнім гадоў апынаўся, але ж кожны раз у яго неяк вось адпетляць атрымлівалася. Я не лічу, што ён будзе адпаўзаць, калі штосьці будзе здарацца ў Расіі. Я лічу, што ён будзе бегчы вельмі хутка, не паўзуючы, а вось вельмі хутка бегучы да Трампа, да таго ж Сі Цзіньпіня. Мы не ведаем, наколькі кітайскае кіраўніцтва, у тым ліку, скептычна зараз ставіцца да расійскіх перамогаў і вось да расійскай вайсковай стратэгіі. Магчыма, нават з гэтага боку прыйдзе нейкая дапамога. То бок сапраўды Александр Лукашенко будзе першым, хто будзе супраць Пуціна, калі Пуцін будзе страчваць уладу альбо яе ўжо страціць, згубіць. Але адначасова з гэтым мы мусім глядзець на модус аперанди, на тыя паводзіны бягучай амерыканскай адміністрацыі і экстрапаляваць іх на беларускі кейс. Мы мусім паглядзець, як гэта адбылося з Венесуэлай. Безумоўна, гэта вельмі такая далёкая аналогія, але ж у пэўным сэнсе ёй і варта карыстацца. Ці гатовыя былі Злучаныя Штаты адразу падтрымаць дэмакратычныя сілы Венесуэлы і прывесці іх да ўлады? Нет, не гатовыя. То бок яны, нават хтосьці з прадстаўнікоў казаў, што яны не маюць такой рэальнай улады, і у прагматычным сэнсе ім варта больш разлічваць на кагосьці з прадстаўнікоў існуючых венесуэльскіх, тады існуючых венесуэльскіх элітаў, якія будуць захоўваць нейкі эфектыўны кантроль. Наколькі яны будуць выратоўваць самого Лукашэнку, тут я зноў-такі вельмі скептычны. Я лічу, што і прадстаўнікі самого рэжыма, не ведаю, там Эйсмонт, Качанова, Карпенкова, все гэтыя іншыя у нейкай крытычнай сітуацыі будуць гатовыя зрабіць з Лукашэнку адпушэння і сказаць, што ва ўсіх рэпрэсіях, ва ўсім, што здаралася ў 2020 годзе і да 2020 года, вінават выключна Лукашенко, і гатовыя будуць у тым ліку і здаць яго, як венесуэльскія эліты здалі свайго прэзідэнта. Але ж толькі дзеля таго, каб выратаваць і свае пасады, і тое, што яны змаглі навараваць, і гэтак далей. То бок у сітуацыі нейкага крызісу адначасова і ў Расіі, і ў Беларусі я лічу, што яны не паставяць на Лукашенка, які ўжо ў такім пэўным сталым узросце, а знойдуць кагосьці з прадстаўнікоў беларускіх элітаў, на якога можна паставіць, хто зможа ажыццявіць эфектыўны кантроль і ў тым ліку на ядравай зброі, над нафтай, калійнымі угнаеннямі і гэтак далей, з кім можна будзе дамаўляцца, хто будзе дамоваздольны. І у тым ліку дзеля гэтага ім патрэбныя шчыльныя, аператыўныя і такія досыць, скажем так, прагматычныя кантакты з прадстаўнікамі лукашэнкаўскага рэжыма, каб уважліва, нават калі яны зараз абмяркоўваюць, не ведаю, там рэтрансляторы, не рэтрансляторы, уважліва глядзець на свайго субяседніка. А не будзеш ли ты тым чалавекам, на якога мы сможам паставіць, і не ты ли будзеш тым, хто так дапаможа скінуць Лукашэнку. У тым ліку падобныя кантакты, я лічу, могуць адбывацца нават і зараз. Дзякуй вялікі. Ну, не вельмі аптымістычны для дымсілаў прагноз у любым выпадку, ну, але рэалісты, трэба рэалістычна глядзець на рэчы. Дзякуй вялікі. Антон Пянькоўскі быў з намі ў эфіры, амерыканісты і дарадца агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Слухайце і глядзіце Еўрарада. Для этого подписывайтеся, будьце ў курсе ўсіх апошніх навінаў. Але калі толькі бяспечна гэта для вас, то каментуйце і расшырвайце, калі не, рабіце гэта праз VPN. Дзякуй яшчэ раз, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна.